Вітаю, мои даражэнькія. А сёння я раскажу вам мою казку, якая называецца «Як жабяня Ян стаў канатаходцам». У цырку жыло маленькае жабяня, якога звалі Ян. Бацькі клікалі яго Жаб'ён. Матуля была паветранай жабанасткай, а бацька жабанглёрам. Натуральна, яны хацелі, каб сын таксама вырас цыркавым артыстам. Кожную раніцу ён чуў адно і тое ж: «Ква-ква, падымайся, жаб'яне, час вучыцца хадзіць па канаце». Ян расплюшваў вочкі, над ім стаяла мама. «І не завошта, я баюся вышыні, квак!» І ён з галавой хаваўся пад коўдрай. «Давай паспрабуем», – казала мама. «Ты ж самая смелая жабянятка ў свеце». «А вось і не», – чуўся з-пад коўдры голас Яна. «Я самая баязлівая ў свеце жабяня. Ніколі не здолею жангліраваць так, як тата, і хадзіць па канаце, як ты». Але мама брала сына за лапку, і яны апыналіся над арэнаю перад нацягнутым, як струна, канатам. «Не хвалюйся, жаб'яне, мы будзем разам», – казала яна. «Ты трымаеш жэрдку для раўнавагі, я трымаю цябе. Галоўнае, не глядзі ўніз і будзь уважлівы». Ян, дрыжучы ўсім целам, ступаў на канат. Ён пагаджаўся рабіць гэта толькі, калі яго трымала мама. Гэтак яны разам вучыліся хадзіць па канаце. З кожным разам мама ўсё менш падтрымлівала Яна, і ён навучыўся самастойна ісці па дроце, бо ведаў, што за ягонаю спінаю матуля. Але аднойчы, калі яны чарговы раз рыхтаваліся скараць вышыню, мама ўспомніла пра кашу, якую пакінула на пліце. Яна паспяшалася на кухню, а жаб'ян, трымаючы жэрдку, смела пайшоў па канаце. Ён быў упэўнены, што з ім, як заўсёды, мама. Знізу на яго паглядаў дырэктар цырку спадар Адам. «Глядзіце, спадару Адаме, як мы з мамай выступаем пад купалам цырку!» – крыкнуў Ян. «Бачыце, як я ўмею? Ква-ква, але, хоп!» «Малайчына, жаб'яне, але ж ты ідзеш па ліне сам, зусім адзін». Жабяня азірнулася і, не пабачыўшы за спінаю мамы, выпусціла з лапак жэрдку ды звалілася на страховачную сетку. З таго дня Ян чуць нічога не хацеў пра вышыню. І невядома, што было б далей, але аднаго разу яго паклікаў спадар Адам. «Дапамажы мне, жаб'яне», – шэптам сказаў дырэктар цырку. «Прызнаюся табе, што я страшэнна баюся вышыні». «Праўда, спадару Адаме?» – здзівіўся Ян. «Так, жаб'яне, толькі, калі ласка, нікому пра гэта не кажы. У нядзелю прыедуць мае ўнукі паглядзець нашу цыркавую праграму. Калі яны даведаюцца, што я баюся хадзіць па канаце, мне будзе сорамна». «Ах, як я вас разумею, спадару Адаме, але ж чым я магу дапамагчы?» «Рэч у тым, што ў гарах месціцца пячора, а ў пячоры сасуд з чароўным эліксірам. Хто вып'е глыток таго напою, зробіцца найсмялейшым у свеце канатаходцам. Дарога да пячоры вядзе праз бездань. Над безданню ляжыць танюткае бервяно. Прайсці па ім здолее толькі нехта вельмі маленькі і лёгкі, той, хто марыць стаць смелым. Ты здолееш, жаб'яне». «Паспрабую, спадару Адаме». «Толькі ведай, калі пральецца хоць кропля таго эліксіру, ён страціць сваю чароўную сілу». «Добра», – адказаў Ян. І ён выправіўся ў падарожжа па цудоўны напой смеласці. Дарога была страшэнна вычварная, праз непралазны лес, праз горныя цясніны, але нарэшце жаб'ян прайшоў праз усе перашкоды, і перад ім паўстала прорва, за якую была тая самая пячора. Жабянятка паглядзела на тонкае хісткае бервяно, перакінутае на той бок,
і на бездань, што зеўрала пад ім. Галоўнае не глядзець уніз і уважліва трымаць раўнавагу, успомніў ён маміны словы і пайшоў па мастку, як па канаце, трымаючы ў лапках галіну для раўнавагі. Жаб'ян прайшоў да пячоры, ні разу не пахіснуўшыся. Ён узяў чароўны сасуд, але калі нёс яго назад, то схіснуўся, і некалькі кропель эліксіру паляцелі ў бездань. Ах, як жа засмуціўся бедны Ян. Праз яго чароўны напой пазбавіўся сваёй сілы. Ён вярнуўся і расказаў пра згубленыя кроплі дырэктару цырку. Той пачухаў патыліцу, а потым сказаў: «Не хвалюйся, жаб'яне, усё ў парадку». Ён схадзіў кудысьці і прынёс звычайную маленькую бутэльку, на дне якой было некалькі кропляў вады. «Вось яны», – сказаў спадар Адам, – «гэтыя чароўныя кроплі эліксіру, якія ты праліў». Але адкуль яны ў вас?» – здзівіўся Ян. Дырэктар на хвілінку задумаўся, а потым сказаў: «Ну, рэч у тым, што калі ты ішоў над безданню, унізе пралятала страказа, якая выступае ў нас ілюзіяністкай. Яна падхапіла кроплі і прынесла мне». Спадар Адам урачыста ўліў чароўныя кроплі ў сасуд, і яны разам зрабілі па глытку. І з таго дня жабяня Ян ніколі не баяўся вышыні. Ён стаў смелым, спрактыкаваным канатаходцам. Можа, дапамаглі тыя кроплі, а можа, што іншае? Як вы думаеце? Дык як вы думаеце, што зрабіла жаб'яна смелым? Чароўныя кроплі? Ці тыя крокі, якія мы робім, нават калі нам страшна? Жаб'ян жа прайшоў над безданню яшчэ да таго, як выпіў эліксір. Значыць, смеласць ужо была ў ім. Проста ён сам пра гэта не ведаў. Часам нам патрэбна, каб нехта быў побач, як мама жаб'яна, а часам, каб нехта паверыў у нас, як спадар Адам. Ну а зараз добраноч. І няхай вам прысніцца, як вы смелае дзіцё па сваім канаце. І ў вас усё атрымліваецца.